Прывітанне шаноўныя сябры. Зараз мы пачнем гуляць у Еўратрак сімулятар. Бачу, трансляцыя ўжо ёсць, вельмі добра. Таму адразу ж крочым у гульню. Так, прабачце, зноўку мне чамусьці геймпад не хоча далучацца. Карацей, з учорашняга што ў нас засталося? У нас застаўся толькі адзін горад, калі што мы зараз знаходзімся ў Санкт-Петербурзе. Ад яго, калі я памятаю, там зусім недалёка да Сасновага Бору. Так называецца апошні горад, які нам трэба адведаць, каб атрымаць дасягненне, якое называецца Baltic Tourist. Так, такім чынам, зараз мы ці проста на цягачы, ці возьмем заданне ў Петербурзе, вось, і паедзем туды, атрымаем яго і зоймемся справай датычна дасягнення, такога дасягнення, як Pathfinder. Прыгадаю, што для атрымання гэтага дасягнення нам патрэбна адкрыць 100% мапы, якая маецца ў гульні. На сваю бяду я купіў DLC Скандинавію, Балтыя, і такім чынам пашырыў колькасць дарог і так далей, што значна пагаршае стан у цэлым, каб атрымаць гэтае дасягненне, бо калі не памыляліся, у мяне ўжо было у Сасновым Бары, так? Я ў Сасновым Бары ці не ў Сасновым Бары? Мілан, не. Нарва не цікавіць. Чакай, а я дзе знаходжуся? Я тут? Чакай. Дзе мапа? Чаму ён паказвае, што я ў Сасновым Бары? Слухайце, я сапраўды... Мне тут праехаць 2 кіламетры. Не, паехалі мы... Просто на цягачы ніякіх задач не бярэм. Я нават па мапе не глядзеў. Калі мы давезлі груз, аказваецца, што мы ўжо у Сасновым Бары, тут толькі адзін паварот да яго. Ось там налева і ўсё, і мы на месцы. Таму зараз мы едзем у Сасновы Бор, а потым я больш падрабязна раскажу пра сайт-сір, так? Што ў нас плануецца, што будзем рабіць і як будзем гэта рабіць. Калі будзеце глядзець у запісы гэтай стрым, то калі ласачка напішыце, што там па музыцы, ці падабаецца такая музыка вам, ці вы б хацелі б нешта яшчэ дадаць, бо, мажліва, са свайго плейліста, але памятаеце пра аўтарскія правы, то бок музыка, якую вы прапануеце, павінна быць з свабоднымі аўтарскімі правамі. Зусім нядаўна я скончыў стрым па танках. Сёння нарэшце атрымаўся стрым без палання. Усё абышлося, усё было больш-менш добра. Не, апошні толькі бой спадабаўся, насамрэч, там было нармальна на МБТ згуляць у 4200 шкоды. І, калі не памыляюся, там каля 500 за свету было. Ну, я потым выкладу на свой канал. Вось, калі будзе ў нармальнай якасці, я яго капірую з Ютуба і выкладу. Вось, а так, у цэлым усё прайшло вельмі хутка. Хутчэй, чым я сабе гэта сёння ўяўляў. Учора было сапраўднае пекла. Бо пердак гарэў так, што мама не гаруй. Вось ён, Сасновы Бор уперадзе. Зараз мы там адзначымся. І на гэтым нашае дасягненне Baltic Tourist стане выкананым. Вось, мы ўчора яшчэ разбіралі, калі хто памятае, яшчэ разбіралі такія дасягнення
Прывітанне, сасновы бар. Чакай, мы зараз тут усё зробім як належыць. Так. ОБС-ка. Мета на стриме. Пераходзім сюды. І мы... Ось так зробім. Секторист отримано. Ось так ми зробимо. Трошки поправлю. Ага. І... Ой, пробачте, я забувся. Треба ж ось так спочатку зробити, а потім ось так. Добре. Тобто ми все виконали. І зараз треба ніяк нам наблизитися до... Треба нам ніяк наблизитися до Мілану. Уф, то я кажу такое. Ага. В основному баре увогуле нема ніяких. Так, що у нас в Петербурзі есть? Я маю на увазі, нам треба ніяк зміститися до Люксембург ближей. У Брюссель мы можем съездить. Неблагие, неблагие. Так. У Люксембург нема, так. Якщо Манган, Гетеберген, Шепінг. І так далі. Добре. Та ми у Нарву. Шепінг, Краковка у нас на Анталі і нічого. А що ще? Бунда. Калія Познань, Херсталь. Добре. Тому ми беремо у Петербурзі, у Брюссель. А уже с Брюсселя мы поедем... Короче, а что у нас на конт питальников и так далее? Нема нічого? Нічого нема. Тому мы просто едем до Брюсселю, там с Брюсселя до Люксембургу трошки уже застається и, короче кажучи, спокойно виконаємо. Наша наступная задача. Наша наступная задача гэта Pathfinder. Што ад нас патрабуецца зараз у Люксембургу, там зусім не шмат дарогаў. Так, і калі мы зірнем на мапу, то мы забачым, што пабачым там, што у нас адкрыта ўжо 97% дарогі. І галоўнае для мяне зараз пытанне, якое застаецца, гэта ці патрэбна нам выведваць тэрыторыю ўсіх базаў, усіх гэтых грузавых кропак, дзе мы адбіраем сабе задачы, каб давесці з горада ў горад, так, ці яны ўплываюць на гэты адсотак. Гэта будзе вельмі яўна відаць, калі мы адкрыем усе дарогі. Там, калі што, у нас засталося 3 маленечкіх кавалкі. Вось. І мне падаецца зараз, што па плошчы яны не адпавядаюць тым 3%, якія ў нас маюцца агулам, каб атрымаць 100% адкрыцця мапы. Але мы спачатку зробім гэта, мы спачатку адкрыем гэтыя кавалкі дарог. Ну, гэта будзе вельмі хутка, калі што. Гэта будзе вельмі хуценька, і таму мы наўпрост адкрыем гэтыя кавалкі, пабачым, які процент, які адсотак у нас ужо маецца адкрытых, і калі ён будзе менш за 100, гэта азначае, што трэба будзе таксама і базы адкрываць, а там ужо будзем адзначаць сабе, колькі гэта ў адсотках павінна быць, ці ўсе 100% базаў, ці толькі пэўная колькасць іх, я не ведаю. Пабачым, як працуе гэты движок, які ўлічвае адкрытасць мапы ці не. Вось, і такім чынам будзем ведаць, што мы будзем рабіць увогуле на іншых гарадах, так, на іншых мясцінах, на іншых дарогах, ці трэба нам будзе заязджаць у закуткі розныя, там, каб усё было пакрыта. Вось, як зараз бачыце на мінімапе справа ўнізе. Так, што по тыпу трэба будзе па ўсім дарогах праязджаць, каб яны сталі жоўтыя. Ну і таксама гэта тычыцца і базаў.
базаў, дзе мы адбіраем свае заказы. Вось, ці трэба тут будзе іх таксама на 100% уже аб'язджаць. Калі так, то мы, ну, я буду гэта рабіць па-за стрымамі, гэта дакладна. Будзем патрошкі так вот сустракацца з вами, рабіць нейкі факт-чекінг, так? То бок таму, што вялікая масакра нас чакае на развязках, асабліва нямецкіх. У нямецкіх развязках там было вельмі много такіх малых кавалкаў, якія не адзначаюцца жоўтым, пакуль па іх не праедзеш. Гэта трошкі напружвае, але цалкам магчыма. Таму па-за стрымамі я таксама буду тупо праязджаць па ўсіх гэтых трасах, гуляць свой час, але не ваш час. Безумоўна. Вось, і у нас яшчэ пасля сённяшняга эксперыменту, так, з Люксембургам, у нас застанецца яшчэ выкананне 5 задачаў з гэтага DLC, якое маецца. Гэта адведванне усіх шахтаў у Нарвегіі ці там у Скандынавіі, калі не памыляюся. Вось, потым яшчэ ёсць некалькі шляхоў з Балтыі. Яно цесна звязана з расейскімі, называецца Гранд Тур, я ўчора казаў, што нейкае дзіўнае названне, найменне было выбрана, бо так называецца аўташоу, у якім Кларксон удзельнічае. Вось, але ўжо ёсць як ёсць, назвалі дык назвалі. Ну, такім чынам у нас ёсць 5 дадатковых задачаў, якія мы можам выконваць. Вось, на стрымах я маю на ўвазе, а ўжо па-за стрымамі я буду адкрываць мапы, буду адкрываць дарогі, базы і гэтак далей. Патроху будзем будаваць гаражы па ўсім свеце, бо іх даволі шмат. Гэта таксама будзе ісці паралельна асноўным задачам. Ось, і калі не памыляюся, учора у нас быў прыбытак штодзенны 290 тысяч еўра, і нам патрэбна яго паднесці да 450 тысяч, каб атрымаць задачу Swimming in Success. Яно так называецца. Дарэчы, зараз яшчэ вось праедзем. Калі даедзем да Брюсселя, вось куды мы зараз накіроўваемся, мы зараз возьмем груз і паедзем у Брюссель, так, у сталіцу Бельгіі. І такім чынам там ужо мы купім пару гаражоў, вось, і паставім сабе ў версію дасягнення. Ой, прабачце, я адно паправіў, а другое не паправіў. Гэта так не пойдзе. Агульны падлік трэба памяняць таксама. Не 25 уже, а 26. Вось, вельмі добра. Мне так падабаецца лепш. І больш. Так. Пабачце. Вось, на месцы. Божухна, нам 135 кіламетраў яшчэ ехаць да гэтага сранага складу, дзе трэба адабраць груз на Брюссель. Не падабаецца мне такім чынам гэтыя вялікія гарады, таму што адлегласці тут неймаверныя. Едзеш сюды 100 кіламетраў, потым табе трэба ехаць яшчэ 100 кіламетраў, каб аддаць і забраць гэты груз. Ну, такое сабе. Гэта мне вельмі не падабаецца. Так. Учора мы разглядалі, як палепшылася наша гульня, бо пазаўчора выйшла абнаўленне 1.50. Вось. Таму трошки, калі каму цікава, на што мы там звярталі ўвагу, то можете паглядзець учорашні стрым. Ён, на мой погляд, атрымаўся пазітыўным, цікавым, таму што разглядалі мноства рэчаў, гутарылі аб тых тэмах, якія для мяне былі вельмі цікавыя. Працей кажучы, было прыемна. Trzymaj się lewej strony. 90 кілометрів заставайся.
60 засталося уже, добре. Нормальово ляцім так. Так, до Бельгии нам ехать далеко, достатково. Я так разумею, что, конечно же, мы будем лететь, что шалёно. Не люблю я ездить по правилах, потому что это марудно, смутно, не цікаво. Я разумею, что мы губляем гроши, коли так ездим, але гроши зараз уже не головне. Потому что у нас прибыток доволі великий, гаражи мы будуем регулярно. Вось, і адсюль вынікае тое, што мы нават калі губляем там до 20 000 евро, калі ездзім з парушэннем лімітаў хуткасных, то ведаеце, да іх халі разы. Няхай так. Зато і не так сумна. Іка. Іка, я калі не памыляюся, гэта у нас Икея. Хотите сказать, что мы едем из России у Брюссель и будем везти меблю Икеа? Коли такое было можливо? Хіба что в 12-м году. Кто б меня запытал зараз, ці такое можливо, я б сказал, ты что, дурень, что ли? Конечно, не. Якая Икея в России? Икея грузоперевозки из России. Вы что? Не, калі што, я разумею, што зараз, нават зараз у умовах вайны у Расію едуць вялікая колькасць цягачоў. Насамрэч, велізарная колькасць. Бо такія коркі творацца на мяжы Беларусі з Польшчы, што барані Божа. Чакай, што ты робіш? А што гэта за кольцо такое, што на кольце трэба пропускаць? Гэта як? Божахна, Расія, краіна цудаў. Прывітанне, бачу, што нехта далучыўся да стрыму. Калі гэта не бот і не ютуберскі глюк, як гэта звычайна бывае, напішы, калі ласка, паведамленне ў чат. Вельмі цікава, хто ты, што ты. Jesteśmy na miejscu cali i zdrowi. Дзякуй Боже, гэта не мэблі Ікеа. Так. Do dzieła. Калі у дачыненні да паведамлення будзеш пісаць, то калі ласка памятай, што у нас каля 20 секунд затрымка на ідзе, бо гэта АБС-ка выстаўляе па дэфолту неяк. Я з гэтым нічога не магу зрабіць. Таму я не адразу заўважу твоё паведамленне. Jedź bezpiecznie. Добра, прычапіліся, паехалі. У нас яшчэ палова стаміны амаль што ёсць, таму мы можам пераехаць даволі многа кіламетраў. Можліва, і мяжу перасекчы. Skręć w lewo. Не выпустишь? Ну, конечно, мы же Россия. Przygotuj się do skrętu w prawo. И это в ваших Европах там пропускают, а в России не пропускают. Піша 2 глядачы, але я так разумею, ўсё ж таки гэта ютуберскі глюк. Ну і няхай. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Trzymaj się prawej strony. Слухайте, а у нас таки шлях доволі довгий, 2300 кілометрів, нормальово.
З улікам таго, што мы ўжо стомленыя, то нам прыйдзецца начаваць па дарозе, ну, раза так 3. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Вось не тут права, вот тут права трэба. Zjedź w Там prawo. было рано яшчэ. Таму што за адзін дзень я са сваёй хуткасцю, калі буду вось так вот ляцець 120, то буду сягаць на 1200-1400 кіламетраў, у залежнасці ад таго, якая будзе шаша, адкрытая, хуткасная, ці, не ведаю, там, як гэта, прыбачце, у дзве паласы, ці ў 4 паласы, ну, карацей. Спадзяюся, вы разумееце, аб чым гаворка. Вось, і калі там будзе дазваляць яно пастаянна ехаць 120, то, канешне, хуткасць будзе такая, што я сягнем і 1500. Але так не адбываецца заўсёды, таму што, па-першае, мы будзем праз мяжу праязджаць. Гэта нам згубіць даволі многа часу, там гадзіну ці 2 гульнявога часу, я маю на ўвазе. І гэта адаб'ецца адразу на стаміне нашай. А потым мы будзем ехаць, калі я не памыляюся, праз Прыбалтыку. Там дарогі, ну, такія сабе, вельмі многа развязак, скрыжаванняў. Вось, і ўжо толькі калі мы пераедзем у Польшчу, толькі там, а гэта ўжо, мажліва, будзе пасля першай ночы, так, калі мы адпачнем у зоне адпачынку адпаведнай. І ўжо калі перасечем мяжу, то мажліва, нават другі раз паспім. Бо, калі не памыляюся, мы пасля сну будзем здольныя на тое, каб перасечы Trzymaj się prawej Германію strony, a і następnie Бельгію ў адзін дзень. Гэта я ўжо рабіў. zjedź w Але prawo. вось я не памятаю, хапае ли стаміны на тое, каб перасечы яшчэ і кавалак Польшчы, потым Германію і потым у Бельгію. Калі не памыляюся, такое ўжо неможліва было за адзін дзень зрабіць. Ну, адзін дзень я маю на ўвазе прамежутак паміж адпачынкамі, які тут у гульні ёсць. Навошта ты хамуеш? Так, добра, выязджаем ізноўку на хуткасную шашу. Гэта азначае, што педаль у падлогу і ляцім на мяжу. Хаця куды ён нас вядзе? Па якіх дарогах? Навігацыя, мапа. Так, ён нас вядзе на поўдзень. Праз Пскоў, потым у Латвію, так? Так, Латвія, Літва, потым зноў Калінінград. А чаму б нам не праехаць вось так? Рэзыкне. І вось сюды, бо я не хачу зноў пераязджаць праз Калінінград. Мне гэта не падабаецца. Конечно, тут такія два скруты. Вось аб гэтых скрутах я казаў вам, калі расказваў пра Літву. Вось так лепей праз Беласток, Ольштин, а потым мы сюды звернем. Вось так будзе лепей, так, і там уже по гэтых новых трасах. Слухайте, мы агулам вось тут не былі, бо яно все перароблена тут, так. Это новае абнаўленне, вось яно дало дадатковых дарогаў. Ну, карацей кажучы. Znaleziono sygnał GPS. System gotowy do pracy. Добра, поехали, калі так. То б к нам у Германії яшчэ очень вельмі многа трэба разведаць і дарогаў, і будынінаў, і базаў, бо інакш мы не атрымаем ніякіх там Pathfinderаў і гэтак далей.
Так. Беремся влево. Так, только не кажи, что ты мент. Белая машина. А что за белая машина? Михалок я не бачу у тебя. Добре. Jedź prosto. Ой, мы тут на червоный колер поехали. Ось так. Стой там. Я таких маневров еще не робил. Треба руки отбивать за такое. Треба руки отбивать за такое. Так, мне потрібно на одну хвилинку отлучиться. Пробачте секунду. Повисите, послухайте музыку. Jack it up. Так, я вернулся, пробачте за гэта. Але ёсць некаторыя справы неадкладальныя, таму трэба было іх зрабіць менавіта зараз. Так, што там па стаміне ў нас? У нас яшчэ каля 20%, так, калі не памыляюсь, і мае вочы не падводзяць мяне. Ось, калі мы даедзем ужо да Брюсселя, то там паспрабуем, конечно, ўзяць задачу, каб адвесці груз нейкі ў Люксембург і не траціць і не губляць час. А можна, конечно ж, звычайны геймхак зрабіць, гэта купіць там гараж, перанесціся і ўсё зрабіць, як мы планавалі. Jedź prosto. Вось, але карацей, гэта ўсё другаснае ці трэцяснае нават. Галоўнае нам зараз хуценька даехаць, адвесці груз, зарабіць много-много грошай, шмат-шмат грошай. Усё ніяк не прызвычаюся ад расейскай
на беларускую. Вось. І таму хуценька едзем. На мяжы, мажліва, я пасплю, ці пасля мяжы, дзе будзе там пачырванеем. А наша стаміна, там будзем спаць. Хаця лепей за ўсё нам будзе зрабіць на паліўнай станцыі, бо ў нас паліва там палова, так? А не, ну трошки больш за палову. Тага паліва я тут не бачу у Мерседесе ці ёсць. Ага. Не бачу у нас тут. Колькі паліва хопіць на колькі кіламетраў зма гэтага. Ну і ладно. Калі разым. Абыдземся і без гэтага. Ну, ўсё роўна бак у мяне вялікі. Калі не памыляюся, ён запраўляецца там на 2500 кіламетраў, то бок, калі у нас няма нават 30%, то на якім-небудзь прыстанку мы ўсё ж такі будзем адпачываць, знойдзем паліўную станцыю, ды нормально заправімся. Гэта зараз менты праехалі паўз мяне. Яны не штрафавалі? Вось гэта дзіва. Яны што, бухія былі? Ціха. Якія хамульцы добрыя, вы бачылі гэта? 120, трошки прыцісную, хова, ужо ўсё. Амаль стаіш. Вось гэта хамаўцы. Jedź Вось prosto. так трэба рабіць. Трэба такія сабе на машыну паставіць. Яны нібы керамічныя. Не. Нешта тут уперадзе ўсё ж такі сустрэчны поток. Актыўны. Так. Ну вось выскачыў. Паскуднік. А я уже хацеў ехаць на обгон. Добра, што не павернуў, калі я ехаў. Бо ўчора акурат такая самая была пазіцыя, то бок я ехаў прама, а одно гаўно паварушвала праз маю дарогу налево. Ён тупо пад мяне падставіўся, як ушатаўся. Адразу мінус 13% груза было. Непрыемная такая неспадзянка. О, у нас на аккаунте 1 000 000 евро. Гэта хопіць на один гараж, як не меней. А то і на 2. З абсталяваннем, кіроўцамі, прычэпамі ўсімі магчымымі толькі, якія нам патрэбныя. Так, дзе мы? У нейкай мясціне? Jedź prosto.
Што за гэта за мястэчка? Я не Jedź разумею. prosto. І зноў менты. І зноў мяне не штрафуюць. Вы паглядзіце на гэта. Ой, каб мы былі у Германії, ўжо б мінус 8000 было. 2 мандаты 100% былі б уже. Так, чыгунка. Просто переезжаем. Ой, светлофор. Ну, тени стали значно лепшие, слухайте. Так, мы уже позяхаем. Мы уже позяхаем, а до мяжы нам яшчэ ехаць. Колькі нам яшчэ ехаць до мяжы? До мяжы нам ехаць не так ужо і много. О, і вось тут мы можем адпачыць. А далей што нам можа прапанаваць? Тут нема... Вось тут таксама можем адпачыць. Ага, тут... Вось тут, калі што. Карацей, нармалёва. Мы доедем до паліўнай станцыі, там заправімся і ляжем спаць, каб адпачыць, і ўсё будзе добра ў нас. Направо ты паварочваеш, добра. Нам сюды не трэба, мы ляцім туды. Праз мяжу. А ўжо пасля мяжы мы будзем шукаць адпачынак. А мы уже чырвоная, слухайце. Хуценька яно неяк. Skręć w prawo. Мне чамусьці падавалася, што яно не так хутка пасля пазяхання першага становіцца чырвоным. Ой, гэтая гульня ўсё цікавей і цікавей. Ну калі так, то няхай будзе так. А ўсё роўна, гэта каля 2 гадзінаў гульнявога часу. Ідзі ў сраку. Аштрафаваў ён. Дачакаліся. Каля 2 гадзінаў гульнявога часу. Мяжу мы праходзім за колькі? За 1 гадзіну? Меней. Ваши овочі пачынаюць зліпацца, сплюшчвацца. Рано яшчэ вочкам заплюшчвацца. Так, колькі? Слухайце, што-то я еду, і ўсё ніяк. Ну, хіба што тут адпачнем, ведаеце, вось на бліжэйшым кавалку трасы. Вось там, дзе і заправка, і зона адпачынку, вось там і адпачнем. А ўжо потым паедзем на мяжу непасрэдна. Ірсан.
jedź prosto. Так. Ну, мы уже на месте, ну что ты уже кажешь? Некая индикация, ніби я письмо отримав. Так, а що ти робиш? Чому не поворачуєш нікуди? Там крыжики. Там крыжики. Тут палевная станция. И справа, и слева. Так, на самой палевной станции тут нема адпачынку, так? Ён трошки далей. Так, тут занятый блок. Przygotuj się do skrętu w prawo. Ну нам сюди. Не розумію тільки, чому шлагбаум тут закритий. Там було червоне світло, коли що. Добре. Так, і недзе тут буде зона відпочинку. Ага, ось там зліва. Нам треба проїхати тут повз шлагбаум. Не розумію, а тут уже нема ніякого этого. Открывай. Ага. Не, тут. Бачите, что? Тут не проехать у зону отпочинку, ну добре, едем далей. А тут где право, лево? Иди у сраку за своим режимом. Вагу проехали. Ну добре, пасля мяжы ў такім разе. Минус 160. Гэта яшчэ дробязь. Так, вось сюды нам. Гэта ўжо мы выязджаем з расійскага боку. Апошні раз. Апошняя праверка. Так, и там уже на боку латвийским мы и отпочнем. Ну, ты не бачишь, где мы? Что ты мне тут даешь усё гэтыя мандаты? Не патрэбныя яны. Я нічога тут не зраблю. Мне трэба пераехаць. Дакументы. І вось там я бачу стаіць ужо цягач, і каля яго мы павінны зупыніцца. Дякую, что пропустили. О, ось тут. Какая великая зона отпочинку, а? Ты что ты ледь ворушишься? И, ага, ось так. Отпочиваем. И нам треба проверить наши имейлы. Коли не помиляюсь, там был... Не, ничего не было. Это только так иконка выглядала, ніби я подумал, что... Ну, что треба нечто проверить. Вы зараз справа унизу бачите, там я нажал з шерой. Такое отшивание, ніби то письмо пришло.
Dobra. Przeliczam szukanie nowej trasy. Nie треба нам нічого шукати. Їдемо собі спокійно, куди нам треба. Може на територію Єврозв'язу нам нічого не треба. Можна їхати спокійно. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Что у нас? Раніця, так, 4:57. Добре. Это означает, что мы всю ночь проспали. Мне так вельмі подобається. Раніця Zjedź їздить drugim zjazdem. значно лепш, чим вечір і на ноч. Коли пам'яті у нас був один стрим, де ми тільки ночі їздили, такое собі було відчування. Особливо, коли сонце устає у мене праз плечо, а на екрані нічого не видать становиться, все становится темним. Як у тим місці, де куди сонце не заглядає, видите? Na Чергове rondzie кольцо. zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Jedź prosto. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda.
Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Skręć w lewo. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Skręć w prawo.
Нешта я еду, сам сабе маўчу. Але з кім размаўляць, сапраўды, слухайце, калі гледачоў онлайн зараз на лайв-трансляцыі няма. А тэмаў новых неяк не падкінула нам навінная новостная лента. Trzymaj Ej, się lewej 2,5 strony, a tysiące. następnie skręć w lewo. Że raz u Tena. Ось. Skręć w lewo. Навіны толькі кепскія прыходзяць, як з Беларусі, так і з Украіны. Добрае толькі ў тым, што Пуцін там робіць свае перамяшчэнні недзе, якія толькі яму патрэбны і толькі для яго Przygotuj się існуюць. do skrętu w Нешта prawo. ён там мінорна так перамяшчае. Што яго добра, што змясціў, і добра, што на ягонае месца паставіць чалавека, які нічога не разумее ў военных справах. І што яго, дарэчы, нічога не разумеў, паколькі я разумею. Усё ж такі ён інжынер, Skręć w lewo. ты 10 гадоў на гэтай пасадзе ўсё ж такі накладвае свой адбітак, ведаеце. Дзе-нідзе ён пачаў разбірацца, я гэта разумею. Але спадзяюся, што новы чалавек там Skręć w prawo. агулам нічога не можа. Вось. А тое, што навіны там пра бомбардзіроўкі, пра атакі, гэта, конечно, ўсё кепска. Гэта непрыемна. І каментаваць, як тут каментаваць. Przygotuj się do Nie skrętu wiem. w prawo. За апошні час, канешне, вельмі многа Skręć w prawo. адбылося, калі казаць пра фронт. Але аб гэтым папярэджвалі. І Буданаў, і Зеленскі папярэджвалі, што май будзе кепскім, асабліва яго другая палова, да якой мы акурат такі сёння і наблізіліся. Сёння 16 число, 16 траўня, прабачце, не май. Але па-беларуску і так правільна. Але мне ўсё ж такі больш падабаецца травень, бо Zejdź z ronda. дзіўна, калі ў цябе сакавік, красавік і чамусьці май. Так. Сакавік, таму што бярозавы кляновы сок можна збіраць, красавік, таму што ўсё распускаецца, тыпу без, тыпу, што там яшчэ у Przygotuj się do нас skrętu w lewo. квітнела. Ну, кветкі розныя там, ведаеце, тыя ж самыя дзьмухоцы. Skręć w lewo. А вот што тут налево, калі тут проста праехаць уперад. Obliczanie nowej trasy. Дурніцу нейкую нам не прапанавала тут. Круці стерно, не сумнівайся. Ось. Таму ўсё ж такі 16 траўня сёння. Але не мая. Вось. А гэта значыць, што мы ўжо перакрочылі гэтую сярэдзіну траўня. Вось. І тое, аб чым казалі нам і Зеленскі, і Буданаў, ўсё ж такі пачынае адбывацца. Гэта, як кажуць некаторыя эксперты, ўсё ж такі глупота атакаваць Харкаў, але яны на гэта ідуць. Хтосьці там нават уже крычыць, што забітымі Расія страціла толькі за адзін дзень 2000 ваяроў. Хтосьці кажа, што агулам ужо за гэтыя 2 тыдні 30 000 палегла, хто яго ведае. Але тым не менш, все равно сумна, все равно гэта сумна чытаць. Все равно сумна чытаць, па-першае, што Украіна губляе тэрыторыю, на жаль, нават вёскі жаль. Все равно жаль. Jedź prosto. Не хацелася б, каб гэта адбывалася, таму калі у вас ёсць такая магчымасць, то, калі ласка, падтрымайце ЗСУ, данайце ЗСУ, дапамагайце ўсім ваярам украінскім, каб яны перамаглі. Бо толькі разам у нас атрымаецца нешта зрабіць. Паасобку нічога не атрымаецца. Вось бачыце, калі дапамога скарацілася ад Еўразвязу ці Злучаных Штатаў, то адразу і поспехі на фронце ад Украіны перасталі прыходзіць. Все ж такі такая дзяржава, як Расія, якая наўпрост ваенізаваная дасюль,
І ўсе свае гады незалежнасці, гэтыя 30 гадоў постсавецкіх, яна ўсё роўна вытрачала грошы на тое, каб развіць свой ваенізаваны апарат. Всё гэта чытаць цяжка, бо нагадвае пра думкі, якія ў галаве ўжо леталі вельмі даўно, то нічога так не зменіцца. Нават калі Украіна выйграе, у гэтай Расіі нічога добрага не зменіцца. А таму не так даўно я і казаў пра беларускі канцэпт нацыянальнай бяспецы, дзе б Расія была адзначана як асноўны агрэсар, проці якога трэба ўсю дзейнасць накіроўваць, будаваць мяжу, той самы візавы рэжым, вось і гэтак далей. Бо нічога да добрага гэта не давядзе. Правесці ілюстрацыю, каб выкрыць усіх гнойнікаў, якія зараз схаваюцца на тэрыторыі Беларусі, якія схаваліся там пасля распаду СССР і жылі сабе вельмі фрывольна, паскуды гэтыя. Лічачы Беларусь сваёй краіны, захоплены прычым окупанты. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Ну, карацей. Ось такія думкі. Skręć w lewo. А на фоне над усім гэтым лятае поспехі. У двухкосці, безумоўна, у двухкосці поспехі расійскай арміі на фронте. Спадзяюся, украінцы вытрымаюць. А разам з імі вытрымаюць і беларусы. Мы, безумоўна, і ў эміграцыі неяк выжываем, неяк выжывем. Да і нават пад акупацыяй там некаторая частка беларусаў ўсё ж такі выжыве. Але не пры маім жыцці, як кажуць, а хацелася б, каб пры маім жыцці ўсё гэта адбылося. Хацелася б пасвяткаваць, вот выехаць Trzymaj się prawej strony. Польшу, a Гародню, następnie zjedź w prawo. выйсці на нашу плошчу да берага Немана Zjedź w prawo. і адсвяткаваць, каб зноў убачыць наш сцяг. Ведаеце, што якая самая яскравая такое успамін, самы яскравы ўспамін, які быў у 20-м годзе. Для мяне гэта акурат такі нацыянальны сцяг над дахам драматычнага тэатру. Было вельмі прыгожа. Вы нават сабе не ўяўляеце, якія пачуцці ў той момант былі ў мяне, калі я яго бачыў на ўласныя вочы. Гэта выглядала шыкоўна. Гэта было лепшае, што я бачыў у сваім жыцці. Ён такі прыгожы, які... Ну, калі хто не ведае, што драматычны тэатр у Гродно, ён такі белы, мадэрновай такой пабудовы архітэктуры. Вось, ну, прываблівы такі будынак. Trzymaj się lewej strony. І над ім ніколі не вісела ніякага сцягу. Ну, там шпіль ёсць, я не памятаю там, ці калі што-небудзь вісела. Вось, і з-за пратэстаў усе, хто Trzymaj się lewej працаваў strony, a następnie у драматычным skręć w lewo. тэатры, ну амаль што ўсе, яны былі за людзей, канешне ж. Skręć w lewo. Вось, яны падняліся на дах, узнялі наш бел-чырвона-белы сцяг, павесілі там. Вось, ён на ветры развіваўся. І выглядала, то бок, уявіце сабе, белы будынак высокі, такі магутны будынак драматычнага тэатру з чорнымі вокнамі, вельмі такімі доўгімі вертыкальнымі вокнамі. Вось, і над ім сцяг бел-чырвона-белы. Я ж кажу, гэта было лепшае, што я бачыў у жыцці, гэта было вельмі прыгожа. Не хапала толькі пагоні, вось, каб сцяг быў не проста бел-чырвона-белы, а яшчэ з пагоняй. Гэта было б тогда Trzymaj się катарсіс. prawej strony. Вось, а зараз так, пасля пратэстаў, слухайце, калі ўжо відавочна, што Лукашенко перамог, то яны штогод вешаюць там свой казэшны сцяг, то бок гэта што казэ красна-зялёны. Вось, то бок, як мы часта яго полцы называем, гэта сцяг закат над балотам.
бок зялёная стужка гэта балота непасрэдна, а чырвоная зарыва гэта акурат такі захад сонца. Вось, але выглядае, канешне, ён як глупства, таму што ну колеры такія не адпавядаюць свабодзе, не адпавядаюць агулам настрою жыхароў гораду. Так, едзем па сустрэчнай паласе, няхай сабе. Але ж едзем. Ці будзем рызыкаваць? Ну так, будзем. Што нам ехаць, што ли? За вось гэтай вот тушкай з аут. Апярэдзім іх проста і ўсё. Нормалёва. Jedź prosto. Чыгунка. О, добра. Няўдала, канешне, мы ажыццяўлялі гэты абгон, але як ёсць. Ну і што ты запыніўся тут? Навошта? Гэта ты мяне прапускаеш, ну? Ці ты здурэў? Ты з вілейкі. Ты мяне прапускаў. Вось гэта я пагрозлівы. Вось гэта я пагрозлівы, што я цягнік запыніў. Ой, дурніца, а што такое з гэтым інтэлектам штучным? Які тут ёсць у NPC? Як так? Як гэта цягнік узяў, запыніўся? Ой, дурніца. Маглі б ужо дарабіць неяк нармалёва. Што? Не зразумеў. Што тут было такое, што я ў яго сутыкнуўся з ім? Гэта я. Ну добра, уявіце сабе, каб я ляцеў сотку. І ўшатаўся быў нешта там. Вось гэта было б дзіва так дзіва. Добра. Што ў нас атрымліваецца на гэтым тыдні? Гэты тыдзень мне паказаў тое, што мой контент, які я раблю, ён не рэкамендуецца нікому. Учора мы гэтую тэму закранулі неяк, а сёння я бачу зноў тое самае. Зноў YouTube піша, што там нейкія 2 гледачы глядзяць, але гэта не гледачы зусім. І калі не памыляюся, то нават адкрыўшы аналітыку потым, пасля гэтага стрыму, калі ён захаваецца і гэтак далей, там адкрываеш аналітыку і бачыш, што можа нехта і падключыцца, але потым адразу адключыцца. То бок там нават час, які ён правёў на стрыме, будзе адзначаны як 00000. Хто гэта, што гэта, незразумела, і увогуле ці чалавек гэта быў, незразумела. Магчыма, што не. Вось, а гэта азначае, што мне трэба неяк прадумаць усё ж такі прадвіжэнне свайго каналу, каб людзі пабачылі, асабліва мяне цікавяць людзі беларускамоўныя і украінамоўныя, тыя, хто будуць зараз паўсюд не расійскамоўнага контенту. З кім можна будзе цікава паразмаўляць, ад каго пачуць цікавыя словы, цікавыя пытанні, адказаць на іх, ну і гэтак далей, ды самі пачуць, што як жывуць, што робяць. Вось, чым займаюцца, так? Агулам праблемы нейкія абмеркаваць. Вось, і патроху атрымліваць вось на стрымах гэтыя дасягненні, як сёння мы, калі што, ўсё ж такі атрымалі адно дасягненне, на якое нам учора не хапіла зусім трошачкі. Так, што гэта азначае? Азначае, што трэба мець нейкі бюджэт на прадвіжэнне. Спрабуем гэта зрабіць.
Паспрабуем гэта зрабіць, я яшчэ падлічу, што можна зрабіць, як можна зрабіць за выходныя. Вось, а як яно атрымаецца, ну, будзем бачыць. Я вельмі спадзяюся, што атрымаецца. Вельмі хочацца ўсё ж такі дасягнуць мэты на гэтым стрымы. Гэта 1000 падписчикаў, і ўжо з іх браць сваю аналітыку, каб рабіць годны контент, мець нармалёвую такую адваротную сувязь ад карыстальнікаў, каб вось у чаце некая актыўнасць была, а вось, ну і гэтак далей. Карацей кажучы, задача на абмеркаванне ў сваёй галаве у мяне ёсць. У мяне ёсць, што за гэтага адбудзецца, мы пабачым. Вельмі спадзяюся на паказанні наступнага тыдня. Skręć w lewo. Вось, штосьці мы выдумаем, я так думаю. О, паветраны шар уперадзе. Знаёмая песня. Слухайце, калі не памыляюся, яе нават зараз круцяць па польскаму радыё. Нешта такое падаецца знаёмым. Нібы я чуў ужо мільён разоў. А навошта там такія вось перакосы? Бо гэта дарога ідзе над гэтай дарогай. Ну і добра. Ты хто? Мент? А я тебе заўважыў. А ты мне мандант не выпішаш, я не возьму яго. Итак, у нас засталось 1417 километров. Я не просто так летел, бо зараз мы будем отдыхать. Бля, выскочил из головы, слухайте. Ой, трэба нешта з гэтым рабіць. Трэба, напрыклад, літаратуру чытаць больш беларускую. То калі ў хаце размаўляеш расійскай, то потом цяжка зноў размаўляць беларускую. Przygotuj się do skrętu. Адпачынак, вось, адпачыць. Skręć w prawo. А дзе мы едем? У Літве? Гэта ў Літве такія палі? Тут у нас рапс, а тут у нас сланечнік. Ну, прыгожа, што тут скажаш? Так, што у нас тут? Ці сустрэчнага потоку няма? Можна ехаць спакойна сабе. Ідзі ў сраку. Przygotuj się do skrętu w 360 lewo. бачки, як буду жыць? Што я буду рабіць? Skręć w lewo. Так, злева нікога не было, справа таксама лічу. Поехал. Ось. А яшчэ учора я глядзеў, ёсць такі канал «Добры загляне сонца», калі хто не ведае, гэта праект гістарычны ад Мікіты Мелказерова. Ну там яшчэ рэдактар Алесь ёсць такі добры. Мне вельмі падабаецца такога кшталту шоу. Дык у іх там справы ідуць нармалёва, яны амаль уже да 10 000 дасягнулі. Вельмі хацелася б і мне такі кліч пабачыць у сябе на канале. А агулам на канале Мелказерова 100 з халеры там 110-130 тысяч подписчиков. Калі мець такі гульневы канал на 130 тысяч подписчиков, падаецца, я б ужо не працаваў на асноўнай працы, я б займаўся толькі медыйкай. Бо калі што, вось медыя мяне прываблівае. Бо як мне падаецца, яна такое, ведаеце, калі ў мяне будзе прыбытак ад займання медыі, гэта ўжо нармалёвы такі Jedź prosto. заклад на тое, каб атрымліваць гэты доход, такого штату прыбытак атрымліваць ужо до канца сваіх дзён. Бок і на пенсіі там далёка за 30 год, і тут зараз і сёння, ну,
Ён, карацей кажучы, ён не мае абмежаванняў нейкіх. Ён не мае абмежаванняў па ўзросце. Гэта першае, бо зараз ужо калі-нікалі ты задумваешься пра тое, што табе такой актыўнай фізічнай дзейнасці засталося там 30-20 год і ўсё. А вось з медыйкай ты можаш працаваць, слухайце, нават паралізаваным. Праўда, так. І нават калі будзеш зарабляць там $2000 ў месяц, гэтага хопіць. Вот для Польшы, калі што, калі каму цікава, $2000 на сям'ю, такую, як у мяне, 5 чалавек, ось, нават на з'ёмнай кватэры дастаткова. Сапраўды дастаткова. Тут ёсць людзі, якія жывуць на $1000. Спакойна. Абсалютна спакойна. А $1000 гэта мінімальная аплата труда тут. Так? То бок на любой працы, якую вы атрымаеце, то вы спакойна можете атрымаць $1000. Ну, то бок гэта будзе брута, але на рукі выйдзе там каля 3000 злотых. А дзе мы ў Ольштыне? Ці дзе мы? Камера вісіць. Чакай. Дзе камера? Шукаем камеру. Дзе камера вісіць? Справа ці злева? Перад мостом на мосце. Не, за мостом. Нема, і тут нема. Але рэвіда. А вось яна. І усміхаемся і машам. Добра, ідзем далей. Ось. Таму, ну, такая мара ў мяне ёсць, каб атрымліваць 2000 і спакойна так можна было працаваць. Пры гэтым уявіце сабе. Ты працуеш, генеруеш контент. Гэты контент распаўсюджваецца. Ты задаволен тым, што ў цябе місія твайго каналу гэта распаўсюд беларускай мовы, ён працуе. Таксама менш расейскага контенту, менш расейскага ўплыву на галовы беларусаў, так, і украінцаў. Вось. І пры гэтым ты яшчэ і зарабляеш, пры гэтым у цябе яшчэ ёсць магчымасць развівацца далей. Ну, гэта мара. Калі казаць пра развіццё, што б я рабіў? Я ўжо так некалі размаўляў пра сябе. А што б я рабіў, калі б у мяне было, ну, няхай будзе там $1 000 000. Сапраўды, на гэтыя грошы мала што можна зрабіць, але можна дапамагчы такому выдавецтву, як Янушкевіч, напрыклад, і праспансараваць выдавецтва, ну, напрыклад, 5 кнігаў. То бок, канешне, я б за $1 000 000 купіў сабе жыдло, дзе б можна было жыць спакойна, так, і плаціць толькі чынш адміністрацыйны, а не толькі за з'ёмку кватэры. Але вось можна было б перакласці кнігу, можна было пагучыць фільмы, ўсё гэта ўкласці ў развіццё культурнага асяроддзя на беларускай мове. Я ведаю пару ініцыятыў, якія існуюць зараз на заходняй частцы свету, не ў самой Беларусі, канешне ж, якія дапамагаюць павялічваць колькасць беларускамоўнага контенту. Гэта вельмі прывабліва, гэта вельмі, ну, неблагародна, ведаеце, як шляхетна, але ўсё ж такі гэта тое, чым бы я хацеў займацца. Я калісьці вось з жонкай казаў, размаўлялі мы з ёю, што вось быў бы у мяне мільярд, я б нават свой горад пабудаваў, дзе б жылі вольныя беларусы. Працавалі бы, рабілі бы беларускі контент, рабілі бы беларускае асяроддзе. Было б крута. Беларусы ўвогуле крутыя людзі. Самыя крутыя людзі, якіх я ведаю. Не палякі, ніхто іншы. Не варты таго, каб параўнацца з беларусамі. Беларусы найлепшыя насамрэч. Ну, гэта, конечно, суб'ектыўна, на мой погляд. І аб сціпласці, конечно, тут не ідзе мовы. Так, 1200... Зноўку не заўважу, што парушаю хуткасны рэжым. 1238. Ну ўсё, гэта будзе астатні наш прыпынак, дзе мы будзем адпачываць 1200 кіламетраў. Гэтага нам хопіць, каб даехаць на адном дыханні, бо зараз мы будзем у асноўным ехаць па гэтых аўтабанах. Хуткасць там будзе максімальная.
Вось, канешне, мы можам, канешне, сустрэць там таго ці іншага паліцейскага, які нас аштрафуе, выпіша мандат. Там на 4,5 тысячи максімальна я атрымліваў. Ну такое, ведаеце, не ў гэтым наша сёння мэта. Наша мэта вось давесці груз, апынуцца ў Брюсселі і зрабіць тое, што мы планавалі зрабіць з мапай. Так, дождж пачаўся. Гэта кепска, гэта неспадзёвана. Але мы зараз ужо пойдзем адпачываць. Ужо тут зараз пачнем адпачываць, і я маю такую надзею, ён скончыцца, бо інакш мы не палётаем па трасах. Нам не ўдасца нармалёва. Вось нават зараз, вось гэта 70 кіламетраў, а машына трохи вядзе ўправа, таму што дарога мокрая стала. Ой! Як выглядае, слухайце, мокрая дарога, паглядзіце, ў ём адбіваецца неба нават. Вау! От годнае паляпшэнне зрабілі. Сапраўды годнае паляпшэнне. Jedź prosto. Мне вельмі падабаецца. Так, Ольштин, а што наступны нейкі горад там будзе, я ўжо не памятаю. Шчэцін? Мы праз Шчэцін поедем? Не, мы поедем праз Вроцлаў, калі не памыляюся. Ольштин, Вроцлаў. Павінны быць такі шлях. О, мы ўжо чырвоныя, а наперадзе акурат зараз зялёная сіняя зона адпачынку. Ну добра, тут і запынімся. Калі не памыляюся, там будзе проста глеба. Там нават не зона нейкая, там просто так, так, я на яе адзін раз ужо адпачываў. Ну добра, ну што тут зробіш? Ось, бачыце, гэта, мажліва, нават мае сляды. Ой, колькі бруду. Добра, запыняемся і адпачываем. 1200 километров. О, мы уначы ехать будем зараз. Ой, такое сабе. Так, а дождь скончыўся, так? Ну, маю такую надею, что так, бо не падобна, что на тое, что нешта падае там. По крайней мере, тут на шкле нічога не бачна, акрамя слядоў. Новых кропляў я не бачу. Вось, прыгадаю, мы едем в Брюссель, а з Брюсселю нам трэба апынуцца ў Люксембург, мажліва, праз куплю гаража. Мы туда просто перанесемся і адразу паспрабуем зрабіць, як гэта, адкрыць мапу на 100%, бо гэта будзе хутка ў Люксембург, там толькі маленькія кавалачкі дарогі не адкрытыя ў нас, мы гэта хутенька зробім. Ну і на гэтым скончым. Так, то бок мы як мінімум адвезем Jedź prosto. малы груз кароткі, купім гаражы і праверым мапу. І ўсё. За сённяшні дзень мы зробім толькі адно дасягненне, але гэта няблага, мы выконвалі яго вельмі даўно, калі што. Вось, і ў нас застанецца Jedź prosto. такія досыць цяжкія дасягненні зрабіць. Там я памятаю, што нешта з перавозкай грузаў паміж Латвіяй, Літвой, Эстоніяй і Расіяй. Фінляндыі там не было. Вось там можна зрабіць, гэта будзе сама праз куплю гаражэй. Вось, ну, а тым не менш. Давай, ну едь. Знаёмы мост. Недзе блізка Вроцлава. «1157.
Слухайте, ну такое собі. Магчыма, мы нават не паспеем за сёння, бо 18 гадзін піша. Я вось не памятаю, у мяне колькі было рэкорд. 14 гадзін я ехаў. Вось калі гульнявы час, 14 гадзін. Паглядзім, крас я кажу, ўсё роўна мы не будзем ехаць са звычайнай скорасцю, хуткасцю па правілах. Мы будзем ляцець. Спадзяюся, што ўсё ж такі мы зробім гэта ўжо сёння без наступнага сну ў дарозе. На жаль, толькі што мы едзем зараз па начы, гэта ну такое сабе. Вось калі што, учора ці пазаўчора я ехаў, на стрымы гэта было, і некага абганяў, і фары сустрэчнага патоку я ўбачыў вельмі блізка. То бок там ледзь-ледзь хапіла прасторы, каб захамаваць і не сутыкнуцца з гэтым сустрэчным патокам. То бок уначы ездзіць вельмі небяспечна. Бачыце? Ён жа ж, ну тут горка, тут, магчыма, і скрут такі даволі рэзкі, магчыма, не было відаць, але тым не менш. Гэта небяспечна. Абганяць, бо ліхтары на машынах відаць блізка, недалёка. Лепей было, каб далёка. Гэта было больш бяспечна. Jedź prosto. Познань. Мы до Познани подъехали, не до Вроцлава, а до Познани. Jedź Познань, prosto. Лодь. О, а тут менты уперли. И обогнать это тяжко будет. Бо треба буде порушати ліміти. Так. О, месяц на небе, глядите. А штось ранее его не бачив. Не удавалось его забачить. А тут, коли ласточка, ось месяц. Ну вот что это такое? Объезжай. Я ж тебе не объеду, ты мне мандат выпишешь одразу. И шведы. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Пошанцевала его сустрэць тут. По этой дорозе. Что, ризикуем? Что я еще могу сказать? Угу. Одразу там сустрэчный поток. Ёсць мандат першы. Копіць яго на другі мандат. Ось
сказаць правільна, зупыні там яго, каб ён пастаяў трошки падумаў. Навошта ён гэта робіць? З сумленнымі людзьмі. Чекайте, вуши чешутся. Ось зараз ён піша, тут поточна падзея. Падзея, пабачце, поточная падзея. Trade Connections, Швейцарія. Ось, але я так не зразумеў, як дасюль падключыць гэты World of Tracks. Tracks. Каб гэтай падзеяй скарыстацца. Вот там трошки даюць такіх, ведаеце, недосягнення, такія, ну, падарункі малыя. То бок там выконваеш 10 заданняў, вось, агулам, і табе даюць там нейкую, як гэта кажуць, божа, статуэтку Монблана, якую можна паставіць сюды на панель прыборную, і што-то там яшчэ. Приколдесна, одним словом. Можна было пабароцца, ўсё ж такі. Адметка, адзначка нейкая сваіх дасягненняў, гэта цікава. Вось, але гэта не мае адносінаў да Steam, калі што. Ну вось, я гэтае пытанне адклаў на недасяжны тэрмін. Ось, і не аддаю ніякай перавагі гэтым дасягненням. Все ж таки стімаўскае дасягненне маюць для мяне найвялікшы кошт, бо яны заўсёды з табой, бо яны заўсёды відочныя, ну і гэтак далей. Можна пабачыць прагрэс, ды іх цікавей ўсё ж таки атрымліваць, чым просто 10 заказаў адвесці ці ў Швейцарыю, ці з Швейцарыяй. Для мяне такое, ведаеце, просто пацягацца ўзад уперад, ну такое, не маё. А вось калі будзем уже мапу адкрываць, то там павінна быць много дарогаў, якія мы яшчэ не выведалі. Вось там мы і пафоткаемся, паездзім. Працей кажучы, будзе прикольна. Прышпільна. Вось мне так больше чамусьці падабаецца беларускі аналог прышпільна замест прикольна. Так, я уже нешта стаміўся, бо 93 хвіліны ідзе стрым, а нам яшчэ ехаць і ехаць. Хіба што жадання ў мяне ўжо няма, каб браць нейкі заказ у Люксембург. Мы просто купім там гараж і перанесемся адразу. Бо зусім не хочацца займацца гэтым усім, губляць час, паўгадзіны там. Колькі мяне будзе яшчэ там згублена, не ведаю. Але ўжо трошки падсумаваў я. Дакладней казаць, не падсумаваў, а засумаваў. Вось так будзе лепей. Падсумаваць гэта можна лічбу падсумаваць, каб сума была нечага. Skręć w lewo. Сука. Каб ты здох, паскуда. Барціну з усей хуткасці. Як уляцеў? 5% зняў. Цягача. Тебе пусто было. Ты усё жыццё грибамі пытаўся. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo.
Гэта мы прыехалі ў Познань, так? Ой, нешта мы доўга едзем па Польшчы. Я чамусьці лічыў, што мы не круценька справімся з польскай тэрыторыяй. Два 50. Зараз уже будзе на світанні збірацца. Яшчэ тут едзем па гарадах. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Што, выехалі ці яшчэ не? Падаецца, што не, таму што 50 ліміт усё яшчэ. Нам трэба неяк взяцца ўправа. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w А prawo. вось і мяжа горада. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Jedź prosto. Так, там вага ўперадзе. Трэба не спяшацца. Камера вісіць заўсёды вось тут, на ўездзе. Добрая мелодыя. Падабаецца. Семьдесят камера. 70 камера. Тут, конечно, камеры нічога не дакажаш. Але ўжо 80. Добра, ляцім. Ляцім, у нас яшчэ 900 кіламетраў. Мы ўжо напалову стомленыя. Божухна, мы толькі выехалі з гэтых гарадоў. Як гэта ўсё доўга было. Прыйдзецца хіба што мне спаць зноўку яшчэ трэці раз. Не так. Як спачатку ўсё ж такі я сабе там думаў, што 3 разы прыйдзецца спаць, так і атрымалася, што толькі калі б я быў зусім бы не стомлены, калі мы адпраўляліся з Санкт-Петербургу, так і не патрэбна было мне спаць у дарозе, то ў такім разе мы правялі 1 дзень цалкам,
у дарозе паспалі дзе-нибудь под Ольштаном там. І потым другі дзень мы спалі недзе на межы там Германії, на тэрыторыі Германії ўжо і, можліва, там да Бельгіі ўжо дабраліся. Але ёсць як ёсць. Ну, будзем ляцець, што рабіць. Спадзяюся, толькі паліцыя ззаду не прыедзе, як аднойчы. Калі я нават яго не бачыў ні права, ні з левого боку, ні права з боку, ён я паспеў аж на 3 мандаты выпісаць. Гаўнюк такі. Давай уже обгоняй. Як ты мне дорог. Засранец. І яшчэ гэты ўжо уклініўся, ну. Jedź prosto. Уезжаем. Поэтому в Германию уезжаем. Пакуль што толькі ў Германію. А яшчэ праз усю Германію неяк праляцець на палавіне стаміні. Немагчыма. Едь. Яшчэ ўсю Германію праляцець на палове стаміны немагчыма. Таму прыйдзецца начаваць. Ну, адпачываць. Не начаваць, а адпачываць. А вось і раніца наступае. Сонейка ўстае.
Цікаво, колькими кілометрів пролетим на полові стаміни, на повній хуткості. Конечно, на повній хуткості не атрымаецца, бо там, калі не памыляюся, будуць яшчэ перашкаджаць нам гэтыя платныя брамы, дзе за дарогу трэба плаціць, але ўсё роўна, мажліва, нешта тут цікавае па лічбах выйдзе. А тым часам у нас на аккаунце 1,5 мільёна еўра. Хе-хе-хе. Это уже дакладна 2 гаражы Trzymaj się будзе. prawej strony. Чымось купіць. Амаль не праспаў гэты паварот. Уже было такое аднойчы. Зноў педалю подлогу і паляцелі. «666 километров у меня было только что. Дьявольская колькость километров. Ухо-хо-хо. Ай-яй-яй. Ну.
Козлы. Волки-пидоры. Вот что я могу вам сказать. 4000 евро. 3880 евро. Подавите все, курвы. Так, что у нас по реальному часу? У нас полгодины хіба что плюс-мінус засталося. Ну и 500 километров аккурат в этой полгодины з'едуць. Что тут не кажи, але прийдется, по-перше, адпачываць по дорозе, по-другое, ўсё ж таки трэба зрабіць гэтыя люксембургскія дарогі, выведаць, каб зразумець, ці дастаткова будзе толькі дарог, ці толькі базы. Магчыма, слухайце, у мне такая думка ёсць, што яно лічыцца адно да аднаго. То бок выведка базаў і выведка дарогаў. Маецца на ўвазе, што чым больш жоўтага, тым большы адсотак выведкі. Вось. І ёсць адчуванне такое, што не патрэбна будзе абсалютна ўсё выведваць, то бок нейкую там базу да канца, ці нейкі там кавалак дарогі, які там будзе не разведаны яшчэ далёка-далёка ад вашага месцазнаходжання. Вось, а такім чынам, калі што, то я так у сваіх думках сабе уяўляю, што там патрэбна будзе выведка тэрыторыі, ну, амаль што усю на жоўтае. Вось на прыкладзе Люксембурга, мне так падаецца, мы гэта і дазнаемся. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. — 400 километров і яшчэ каля 10-15% стаміны ёсць. 400, а мы праехалі ад паловы.
Ну, то бок яшчэ 200 кіламетраў максімальна, і трэба ўжо лезці некуды адпачываць. Шукаць месца для адпачынку. Але ўсё ж такі пагадзіцеся, калі едзеш па такой шашы, то гэта нават значна хутчэй атрымліваецца, ніж мы ехалі па Польшчы. Там праз Ольштын, Познані і так далей. Калі выходзіш на такую шашу, кіламетры проста сплываюць як вада. Нейкая дзіўная дарога, мы тут не былі яшчэ. А, ну так, гэта ж з пасля абновы. 1.50 толькі ўсяго. Мы проста па гэтым месцы пасля абнаўлення 1.50 не ехалі яшчэ. Таму яно шэрае паўсюль. Што гэта за лагі такія? Гэта падгрузка ці што гэта? Вы пазяхаць сталі. Ну добра, калі так, ужо трэба пашукаць нам месца для адпачынку. 280, як я і казаў, ну 200 кіламетраў праедзем, там ужо будзе трэба шукаць. Бо першае пазяханне, гэта яшчэ, ну, дзе ты, курва, едзеш? Ззаду едзе. Коняю. Давай. Ось, трэба ўжо зараз, трэба на мапе зараз глянуць. Навігацыя, мапа. Адысці, ідзе яно. Тут няма, тут няма, тут няма, тут няма, тут няма, вось тут ёсць. Ну, нам і спаць не патрэбна, таму мы проста даедзем. Просто доедем зараз. Потихеньку, полегеньку. И будем на месте. Так, и что в этот мент там едет себе? Ледь сунется. Тебе что, пончики не треба есть? Ты час глядел, уже снедание треба з'есть было. Ты по дорогах летаешь. Мандаты выписываешь. Trzymaj się lewej strony. Додаться треба після такого. Так, мы уже почервонели.
Але ў нас ёсць каля 2 гадзінаў. За гэты час мы, канешне, 220 кіламетраў не пераадолеем, але... Так, трэба ўправа. А чаму ўправа? Я немножко трошки не зразумеў гэтага мува. Чаму ўправа трэба было? Тут управа, а тут улево, Trzymaj się блядь. prawej strony, a następnie skręć w prawo. Што? Skręć w prawo. Узяўся ўправа, так, добра. А Trzymaj тут się улево. lewej strony. Ясно. Все зразумеў. Ваши очи заплюшчваюцца, вочки заплюшчваюцца, бо мы спаць хацім. Зараз прыедзем, чакай. Тут зусім заткнулася нядоўга. Гэта не на расійскай межы. Калі што. Тут мы губляць час не будзем. Тут мы нармалёва так праедзем сабе. На хуценькай. На 5-й перадачы, як кажаце, на 6-й. Вось. І все будзе добра. Так. Добра. Заскочылі, паехалі. Зараз будзем на месцы адпачынку ўжо. Друзь Бог. Чаму, дарэчы, папрападалі вон там пытальнікі ёсць, навошта іх было Trzymaj się lewej скасоўваць? strony. Гэтага нельга было заставіць, каб яны засталіся адзначаныя, бо я ж і кат-сцэны глядзеў. Trzymaj się lewej strony. Навошта? Я ж і кат-сцэны глядзеў гэтае відэа, і фотаспоты здымаў, навошта іх зноў зрабілі шэрамі. Хто іх ведае. Добра, зноўку мы сёння стрымілі больш за 2 гадзіны, што яшчэ раз даказвае тое, што ЕТС стрыміць значна лягчэй, ніж танкі. Ад танкаў гарыць сінім полымем. Вось. Ну, вось і зона адпачынку. Зараз мы зупынімся і адпачнем трошкі. Так, нам сюды. Вось сюды. Цікава. Я не памятаю, каб я на такіх зонах адпачынку запыняўся. Оп. Паспалі трошки. Вось. І едем назад. Едем назад, сюды. Засталося нам 180 километров, это каля 20 хвилинов. 15-20 хвилинов, и мы будем на месте. У нас застанецца толькі гаражы, разведаць гэтыя 2 кавалкі дарогі ці 3. Trzymaj się lewej strony. Гаражы, мажліва, і гаражы разведаць я маю на увазе. Сколь ты ўзяўся, паскуда, тут? Ён яшчэ і хамуе. Каўняк. Карацей. Зараз усё завершым. Я не туды глядзеў, калі вы бачыце з правага боку, калі я атрымліваю ліст, то у версіі іконка мяняецца, а ўнізе яна заўсёды застаецца такой. Добра. 1,7 мільёна. Гэта павінна хапіць на 3 гаражы. Добра. Так і зробім. 3 гаражы. Абсталяваннем усё закідаем. Купім абсталяванне, купім цягачы, наймем кіроўцаў і паглядзім, што там у нас з мапай. З выведкай мапы я маю на ўвазе. Каб наблізіцца да дасягнення Pathfinder. Ой-ой-ой, рызыкуем трошки. Трошки рызыкуем, они не хочется ехать так марудно, як гэтыя NPC. Не хочу. Чакай, тут направо. Skręć w prawo.
To 9 км зосталося. Ну, як завсюди спішаємося і не отрымливается, буває. 2500 кілометрів осягнули ми. 2400 кілометрів, то бути докладними, 400 там з копійками. Добре, що дождю нема. Так би я хер з два польотів тут так. В этих поворотах меня вынесло на обочину. Шестьдесят кілометрів зосталося. Przygotuj się do skrętu w lewo. Так, чекай, там буде скеровувати сюди. Ага. Направо Нідерланди, налево Бельгія. Чекай. Брюссель. А нам туди і треба. У Брюссель акурат таки. Зосталося 50 кілометрів. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Ось ми і у Брюсселі. Нарешті на місце. Зараз віддадим груз і купимо гараж у Люксембурзі. Чекай. Амаль не проспав. Червоне світло на світлофори. Ой, трішки я стомився.
Tesoro gustoso. Jedź prosto. Ложный светлофор, ёб вашу мать. Вы здзекваецеся ці што? А гэтыя двое яшчэ і сталі так. Не аб'ехаць, не праехаць. Ты едзеш, ты што ты робіш? Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. FCP, tak? Нам туди? Skręć w lewo. Zadanie wykonane. Odmeldowuję się. Нарешті. Приехали. Забирайте свой груз. Нам ён больш не патрэбен. 113 979 евро. Добра. А што мы робім? Мы купляем гараж. Так, мы купляем гараж. Вось тут. Едем у Люксембург. Вось ён. І купляем яго тутай. Сюды, так, окей. Далее мы идем у гаражи. Находим Люксембург. Вось ён. И жмем «Отведать». Окей. Перемещаемся. Докладнее казать, телепортуемся. И что мы робим? Мы робим с вами выведку. Давайте одразу выведку. Бо калі што у нас засталося на мапе. Вось толькі гэтыя малыя кавалачкі. Адразу мы адсюль поедем. А давайте мы поедем с вами в правый бок. Сюды, сюды, сюды. И вот так вот вернемся на это место. И будем ведать, ці ўсё нам доступно. Так? На мапе мы убачым зараз, колькі у нас Бельгія, Дания, Люксембург. 91,84. 91,84. Поехали. За стерно. Выкручиваем наш руль. Выкручиваем стерно. Так, отсюль мы выкручиваем и едем. И едем направо, як я казал. Як я казал, направо. И поехали. Там снова направо. И навошта червоне? А чому не зелене? Давай. Я спішаюся трошки. Коли ласочка. Поехали. Так. Там jeszcze зеленым. Трошки не поспели. Да и хузим. Так, тут мы едем направо. Давай. Тут нам треба з гэтага кола налево. Кольцо, так, сюди. Ну, ось ты у лес. 10 з 10.
І знов червона. Добре, почекаємо. Я не спішаюся, я не злуюся. Я неяк переживу. Ну куда ты едешь? Ну вот на что тебе сюда ехать? Ты ж марудный, ты медленный. Тебе не треба гэта. Только не кажи, что потом ты пойдешь налево. Ой. Так. И там застался маленечкий кавалочек дороги. Так, отсюда мы уже можем гнать трошки. Так, тут нам треба направо. Узенька, але мы уціснуліся. І там зновку направо. Ось тут. Круці сторона. Добре. Гэта будзе амаль што апошні кавалак дарогі. І вось ён жоўты ёсць. Глядзім, што мы маем. Мы маем у Люксембурге 99,48. Гэта азначае, што нам патрэбна вось калі што Люксембург, вось яно, мяжа, вось гэта шэренькая. І там у нас маецца тут жоўтая, калі што. Тут усё жоўтае, усе дарогі жоўтыя, развязка жоўтая. Але я не маю аднаць. То бок у нас засталося два кавалкі. Так, ніводнай дарогі. Ніводнага кавалка дарогі. Таму што мы робім? Мы зараз едзем куды? Мы зараз едзем, давайце на маленькую вось той кавалак і паглядзім, ці хопіць яго. Кавалак, які знаходзіцца ў далечыні, зараз налево трэба будзе з'ехаць нам. Магчыма, слухайце, вось там, бачыце, на гэтай большой пляцоўцы, там ёсць невялічкі такі кавалак дарогі. А што, калі гэтыя ёсць гэтыя 52 соткі, 52 сотыя ад сотка дарогі. Давайте праверым і гэты момант. І такім чынам будзем упэўненыя, што... Не ўзад, нам уперад трэба. Будзем упэўненыя ў тым, што справа менавіта толькі ў дарогах, ці толькі ў... Ці яшчэ дадаваць трэба базы. Так, сюды едзем прама. А на светлафоры налево трэба. О, карацей кажучы, такія вось справы. Гэтыя палова ад соткі не хапае. Сапраўды справа толькі вось у гэтым кавалку дарогі. І ты адмеціш? Адзначыў, добра. Адзначыў і вось так. Не хапае. А гэта азначае, што трэба ўсё ж такі і базы таксама. Ну, давайте, паехалі на гэтую базу. Ці хопіць яе адной. Вось яна стала жоўтая.
Я адразу развернуся, каб ехаць, калі што, да той малой. Што ў нас заставалася. І глядзім. Твою ж мать, вы толькі сабе ўявіце, гэта трэба усе, абсалютна усе дарогі і абсалютна ўсе базы выведаць, каб гэтае дасягненне атрымаць. Гэта ж вар'яцтва. Ну, сапраўды, гэта вар'яцтва, калі так. Твою мать, я нават не спадзяваўся на гэта. Вось ужо што, а вось гэтага я не спадзяваўся. Вось мы на месцы. Мапа. 99-95 тут. А як так? Я нешта не разумею. А як так? А вось гэта лічыцца ці не лічыцца? А чаму не 100%? А вось гэта 99-95. Я нешта заблытаўся. Так, чакай. Давай сюды даедзем. Вось давай сюды. Ці гэта будзе лічыцца? W drogę. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Skręć А w што lewo. мяне чакае з гэтым дасягненнем? Вы толькі ўявіце сабе. Гэта колькі катаванняў патрэбна будзе вынесці. Каб адчыніць усе дарогі, каб раскрыць усе дарогі на 100%. Гэта ўсе базы, усе дарогі. Гэта ўсё. Skręć w prawo. На мой погляд, гэта амаль што Na немагчыма. rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Trzymaj się lewej strony, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Сказаць, што я перажываю, гэта нічога не сказаць. Я нават себе не ўяўляю, як гэта на 100% будзе адкрыць усе мапу. Гэта папросту ж немагчыма. Бо нават які-небудзь баг, штосьці не адно... Вось як тут, у Люксембурзе. Усё жоўтае стала. І ўсё роўна нейкія 0,05% яно не лічыцца, не ўлічваецца ніяк. Гэта напружвае. Сапраўды напружвае такое. Такое стаўленне. Trzymaj się prawej strony, a następnie Такое zjedź w непрыемна prawo. бачыць. Zjedź w prawo. Ну, з'ехаў ужо, з'ехаў. Dotarłeś na miejsce. Do usłyszenia następnym razem. Так. Заправімся на всялякі выпадак. Добра, глядзім. Гэта агулам ніяк не ўплывае на Люксембург.
Вось гэта не ўплывае, бо яно за мяжой. Тут усё жоўтае, тут усё жоўтае, і тут усё жоўтае, і тут усё жоўтае, і тут, і тут, і тут. Адзінае, што застаецца, гэта вось нешта на гэтай мяжы. Што я магу вам сказаць? Всё гэта, безумоўна, цяжка. Я не ведаю, як это быць. Што тут рабіць зараз? Мяне гэта расчаравала вельмі моцна. Вельмі моцна і... Так, зараз мы, канешне, купім гаражы. Так, акурат тут. Што мы будзем купляць? Па-першае, Польшу мы ўсё купілі. Так. Ну мы не купілі ж гэтыя. Мы не нанялі нікога з гэтых кіроўцаў у наш гараж. Ось Лукаш няхай будзе. Затым Макс. І пасля яго Люіс. Сюды. Зараз трэба будзе у аўтасалоне. Вольва пойдзе так сабе. За гэтыя 15 красікаў. Купім новыя цягачы. Так, і прычэпы. Прычэпы. Як звычайна, вось гэтыя мы сюды паставім. Окей. Каб у хлопцаў была праца. Ну, што ты? Окей, другі, і гэта будзе трэці. Так, усё. Зараз зноў трэба купіць гараж. А чаму не вось тут вот? Няхай тут будзе. Чаму не? Гараж я гараж. Окей. Кадровая агенцыя. Наймаем кіроўцаў. Так, Даніэль нейкі. Эндрю таксама. Так, і мы таксама будзем купляць. Гэтыя два цягачы яшчэ. Окей, так. І зараз яшчэ купіць прычэп. І мы паглядзім, колькі у нас засталося грошай. Окей. Ага. Другі і трэці. Добре. У нас засталося 752 тысячи. Добре, нам яшчэ хопіць на один гараж. Ай, нешта я не тое зрабіў. Для гаража. Дзе мы яго купім? Мы яго купім... нават не ведаю. Няхай Швейцарыя будзе. Цюриху. Так. Няхай будзе там. У кадровой агенцыі наймаем вадзей, кіроўцу. Сюды Лешак, нейкі странны. Дзіўны Лешак. І Томас. Наймаем Томаса. Туды. І прычэпы таксама. Гаймем.
Ага. Што у нас тут засталося? Апошні, калі не памыляюся. Добра. На гэтым мы хіба што скончым. Просто берем, зберагаем. Так, захоўваем нашу гульню. І можна будзе выходзіць. Я вельмі моцна расчараваны. Прабачце, калі ласка, але тое, што я выведу зараз, для мяне гэта трохі шок. Я не спадзяваўся на такое, але ўжо як ёсць. Неяк будзем гэтую праблему вырашаць, яшчэ не ведаю як, але паспрабуем. На 100% Pathfinder гэта будзе апошняе заданне, якое мы будзем выконваць у межах скандынаўскага DLC. Вось, але ж яго неяк трэба выканаць, бо калі мне застанецца гэта адзінае заданне на самы канец гульні, ну гэтакі, слухайце, не вытрымаю. Трэба будзе неяк тут паспрабаваць нешта вымысліць наконт контенту, наконт таго, што мы будзем з вами рабіць на стрымах, а што мы будзем рабіць па-за стрымамі. Усё ж такі хочацца атрымаць гэтае дасягненне да тае пары, пакуль я куплю наступнае дапаўненне. Усё, на гэтым мы скончым на бягучы момант. Дзякуем вялікі, калі вы глядзелі гэта онлайн, дзякуем вялікі, калі вы паглядзелі гэта пасля у запісы. Так, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Разам мы пераможам, куды мы дзенемся. Зычу вам усім добрага дня, добрага настрою. Няхай гэты дзень складзецца для вас як мага лепш. А пакуль усім да пабачэння. Сустрэнемся ўжо заўтра. Пакуль.